менавіта гэтыя плакаты но ну, мы зараз паглядзім якія плакаты ідэя цудоўная няхай няёмка не неяк прызнаваць что беларусаў трэба вучыць роднай мове праз рускамоўны пераклад А вось борда я люблю Беларусь раздражняюць сваёй папсовасцю няшчырасцю і наразмасцю но ну, вы разумееце про якія плакаты ідзе размова зараз у мінску якуй богу шмат цікавых плакатаў якія растлумачваюць вот напрыклад смак беларускай моы с суніцы так, так, так. і гэта вельмі прыхільна сустрэта многими Я з радостю назіраю за гэтым процессам зрэшты ніістстерство культуры спрянілася да этого процессу это вельмі вельмі хораша тому что шмат кому гэта адкрые вочы на прыгажусь нашейй мовы и шмат кому просто душу расчынить до да, гэтай мовы тому что я таксама колькі разоў каза ну скажитеце по руску клюквачка ты моя а журавіночка ты моя мы жанчыне дзяўчыне вельмі прорус мове клёквагуле ма знач я про тое что вам таксама прыклад які можа быць показаны на плакаце там які заклікае вывучаць родную мову і таких прыкладаў па верце я могуу сотні тысячы назваць не это не значыць что мы прыніжаем рускую ці нейкую іншую мову зрэшты калі мне суустракаюцца нейкія паненты, то я заўсды кажу, давайте я вам гадзіны два, тры на памяць буду чытаць рускую паэзію, а вы паспрабуеце таксама мнеця б два тры вершы, я ўжо не кажу беларускія русскі прочытайце тады мы з вамі будемм адэкватна спрачацца ну а вот як вы з пункту гледзення эстэтычнага ацэньваеце вот такі вот плакат я люблю беларусь здаецца вот, гэта мастакоўскі прыём замест слова люблю значит ужжываць нейкі так сімвал асабліва восьось тут цяжка мне зразумець что а гэта сэрца да, сэрца суніцы там ці то ці... не ажына здаецца Маліна. Ну што я магу сказаць Напэўна, я пагажууся з чалавека, які звярнуў на гэта ўвагу. ёсць ёсць эстэтычныя хібы ў гэтых плакатах ёсць менавіта тая папсовасць, пра якую гаворыць. На гледач і цяжка не пагадзіцца, але в прынцыпе, заклік любіць сваё, любіць Беларусь, любіць сваю мову, гэта вельмі пазітыўны заклік. Іншая справа, што ён павінен мець адпаведнае эстэтычнае выяўленне. і безумоўна, хацелася бачыць не проста нейкая попсовая сэрка, сэрцайка з суніцаў, а ўсё ж такі хацелася б бачыць нашыя нацыянальныя бренды. Гістарычная мы вельмі багатая нацыя ў культурным і гістарычным сэнсе. І заклікаць любіць трэба ведаць, што мы заклікаем любіць.